У одной зале гісторыя рэгіёна ад старажытнасці да нашых дзён. Аснова экспазіцыі унікальныя археалагічныя знаходкі, прадметы побыту, гістарычныя артефакты, публіцыстычныя матэрыялы. Асаблівая ўвага багатай культурна-гістарычнай спадчыне, а таксама дасягненнем рэгіёна. Выстава аб'ядноўвае мінулае і сучаснасць, дэманструючы пераемнасць пакаленняў. Праект стане часткай комплекснай экспазіцыі, у склад якой увойдуць таксама пастаянна дзеючыя лакацыі старажытная гісторыя Гомельшчыны и Беларусь 21 стагоддзя. Этот проект, он призван заинтересовать разными историческими периодами нашего края, чтобы, ознакомившись здесь с яркими, интересными артефактами, наши посетители, гости города, гости дворца, позже могли ознакомиться и с нашей исторической экспозицией, и с другими выставочными проектами, которые шире раскрывают темы, представленные здесь, в этом зале. Выстава «Моя Гомельшчына. Гісторыя і сучаснасць» адкрыта для наведвальнікаў з 3 ліпеня.